Або чыстая вода, або добрыя дарогі, або заробкі і пенсіі. На ўсё гэта грошай у бюджэце не хапае. Але Лукашенко вырашыў, будзе ўсё і адразу. Як вынік, ваду замуціў, а расхлёбваць давядзецца нам. По-нашенски, чтоб здоровыми. У Лукашэнкі ёсць, як ён кажа, намоленае месца з чысцейшай і гаючай вадою. Место намоленное. Такая ж крыштальна чыстая пітная вода мела ісці з краноў кожнага беларуса у любым кутку нашай краіны. Да, вода хорошая здесь. Лукашенко абяцаў прарыў. Вот это будет прорыв. І ў Беларусі сапраўды рэгулярна прарывае трубы. В Минске на улице академика Карского в Сухарево произошел прорыв трубы. В Минске произошел прорыв водопроводной трубы рядом с Национальной библиотекой. Праз аварыі людзі не тое, што чыстай вады не маюць, а ўвогуле без вады застаюцца, часам на некалькі дзён. Просьба к жителям города Борисова. В случае обнаружения ухудшения качества воды немедленно обращаться в диспетчерскую службу Борисов водоканала. У Рагачове жыхары паскардзіліся на атручаную ваду з пахам ацетону. С крана набираешь, и запах не то краска, не то ацетон. Улады адрэагавалі імгненна і знялі рэпартаж пра то, як жыхарам падабаецца падвезеная вада з цыстэрны, ды і ўвогуле ўсё падабаецца. Справимся, не надо только паниковать. Вместе мы преодолеем все трудности. Аднак не ўсе цяжкасці ўдаецца перадолець. Адна рэч часовае забруджванне вады праз аварыю, іншая, калі дрэнная вада ў вашым доме ідзе штодня. Микрорайон город Столбцы. Из крана течет квас. Так выглядае фільтр для вады праз 2 дні, а гэтак праз 2 тыдні. Так в чем же проблема? Это более 3 лет. Город растет. Потребителей будет больше. Вот как быть? В Гомеле такая же вода. Уже 20 лет ничего не меняется. Водоканал проводит пробы, пишут по всем показаниям норма. Думаеце, у сталіцы жыць лепш? Можа, у Менск свеце з кватэрамі камфорт-класу і вадой з падземных крыніцаў. Район перевели на артезианскую воду с 2025 года. То есть она должна быть чище и безопаснее. Получается странный контраст. Заявление одно, реальность другое. Да, открываем, ну, включи. Больш за год таму Лукашенко уласнаручна адкруціў для меншукоў кран з чыстай вадою. І разам з чыноўнікамі ўзняў шклянку. Отличная вода. Як так выходзіць, што ў яго заўсёды чыстая вада, Мягкая вода. а ў нас Только Беларусь может себе позволить такие краны. Мне, пожалуйста, персиковый сок. насамрэч вада сапраўды чыстая. Колер і смак яна набывае па дарозе да нашых кватэраў у старых ржавых трубах. З гэтым меліся цалкам разабрацца ўжо год таму, згодна абяцанням правадыра. Есть и среднесрочная задача, которая важно достичь к 2025 году. Среди них обеспечение белорусов водой питьевого качества на уровне 100% чистой водой. 5 гадоў таму ён падпісаў закон пра гарантыі забеспячэння беларусаў чыстай і бяспечнай для здароўя пітной вадой. Падпісаў бы Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця вылучыў сродкі на будаўніцтва, мадэрнізацыю і рэканструкцыю сістэмы водазабеспячэння і каналізацыі. За годы нашего сотрудничества банк инвестировал в Беларусь ни много ни мало около 3 миллиардов. Шматмільённыя крэдыты, гранты, дапамога адмыслоўцаў і еўрапейскія тэхналогіі пацяклі ў Беларусь. Мы очищали воду, утепляли дома за эти деньги, а потом бросили. Праз палітыку Лукашэнкі банк у 2022 годзе цалкам прыпыніў фінансаванне Беларусі. Але з яго як з гуся вада. Той, праз каго мы не маем чыстай вады, распавядае нам пра яе значнасць. Пить воду и употреблять продукты питания. Все свое. Это здоровье. Ну, а здоровье, вы же понимаете, его не купишь. Это наиважнейшие ресурсы и условия существования человека. А паколькі вода гэтак важная, то нам павысілі тарыфы на халодную ваду з сакавіка, а з чэрвеня павысяць яшчэ і на гарачую. Многие граждане по-прежнему недовольны качеством воды. Ну, где они будут довольны? Что это такое?